Змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Благаслаўлёны Бог наш спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі, пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў, добры, душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святая Тройца, зжалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Выслухай, Госпадзе, справядлівую справу маю, пачуй мой кліч, прыхілі вуха да мальбы маёй з вуснаў некрывадушных. Ад Цябе хай выйдзе суд мой, бо вочы Твае бачаць справядлівае. Калі ўведаеш сэрца маё, наведаеш мяне ўночы і выпрабуеш агнём, не знойдзеш у мяне праведнасці. Вусны мае не зграшылі людскім звычаем. Паводле слоў Тваіх я збярог шлях закону. Ступні мае трымаліся моцна сцежак Тваіх, ногі мае не пахіснуліся. Клічу Цябе, Божа, Ты ж выслухай мяне, нахілі вуха Тваё да мяне, пачуй словы мае. Пакажы мне Тваю дзівосную міласэрнасць, бо Ты ратуеш тых, што прыбягаюць пад апеку рук Тваіх. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, схавай мяне ў ценю крылаў Тваіх ад грэшнікаў, якія насядаюць на мяне. Ворагі лютыя акружылі мяне, зачынілі сваё атлусцелае сэрца, вуснамі сваімі горда гавораць. Вось яны на кожным кроку мяне абступаюць, цікуюць, каб толькі кінуць вобзем. Падобныя да льва, што дыхае на здабычу, і да львяняці, што крыецца ў пячоры. Устань, Госпадзе, дарогу ім загарадзі, павалі іх мячом Тваім. Вызваль ад грэшнікаў душу маю, і рукою Тваёю, Госпадзе, ад людзей, лёс якіх дачаснае жыццё, і жывот якіх напаўняеш Тваімі дастаткамі, чые сыны заўсёды сытыя і рэшткі пакідаюць немаўлятам. А я ў праведнасці пабачу твар Твой і, прачнуўшыся, наталюся бачаннем Цябе. Да Цябе, Госпадзе, узношу душу маю. Божа мой, на Цябе спадзяюся, не дай мне зазнаць сораму. Хай не смяюцца нада мною ворагі мае, бо ўсе, што спадзяюцца на Цябе, не пасаромеюцца. Пасаромленыя будуць тыя, што ломяць веру без прычыны. Пакажы мне шлях Твой, Госпадзе, навучы мяне сцежак Тваіх, кіруй мною ў праўдзе Тваёй і навучы мяне, бо Ты Бог і Збавіцель мой, на Цябе заўсёды спадзяюся. Успомні міласэрнасць Тваю, Госпадзе, міласэрнасць, што трывае вечна. Не ўспомні грахоў маёй маладосці і правінаў маіх, але згадай у міласэрнасці Тваёй мяне, дзеля дабраты Тваёй, Госпадзе. Гасподзь добры і справядлівы, Ён навучае грэшнікаў шляхоў сваіх, у справядлівасці кіруе пакорнымі, настаўляе іх на праўду. Усе сцежкі Гасподнія, ласка і праведнасць для тых, што берагуць Яго прыказанні і запаветы. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, адпусці грэх мой, бо ён вялікі. Хто той чалавек, што баіцца Госпада? І Ён пакажа яму, якую выбраць дарогу. Сам ён зазнае шчасце, а нашчадкі яго будуць мець у спадчыну зямлю. Гасподзь пагадлівы для тых, што яго баяцца, і дае пазнаць ім свой запавет. Вочы мае заўсёды звернутыя да Госпада, бо Ён сам вырве з сецяў ногі мае. Глянь на мяне і змілуйся нада мною, бо я самотны і няшчасны. Сунімі журбу сэрца майго, выведзі мяне з маёй цеснаты. Глянь на маю бяду і цяжкасці, адпусці мне ўсе правіны мае. Глянь на безліч ворагаў маіх, што нянавісцю лютаю ненавідзяць мяне. Сцеражы мяне і вызваль мяне, каб мне, прыбегшы да Цябе, не зазнаць сораму. Хай праведнасць і бязвіннасць будуць мне абаронаю, бо на Цябе, Госпадзе, спадзяюся. Вызваль, Госпадзе, Ізраіля ад усіх бедаў яго. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, паводле мноства дабротаў Тваіх, адымі беззаконне маё, асабліва абмый мяне з віны маёй і ад грахоў маіх ачысці мяне. Бо беззаконне маё я знаю, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў, зло перад Табою учыніў. Ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, у граху нарадзіла мяне мая маці, але Ты, які любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайны мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам, і буду чысты, абмый мяне, і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца упакораныя косці. Адвярні твар Твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і ўмацуй ува мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў сцежкам Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызвалі мяне ад крыві пралітай. Божа, Божа майго збаўлення, хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе. На целапаленне, аднак, Ты не глядзіш прыхільна. Ахвяра Богу, дух скрушлівы, сэрцам пакорным і поўным скрухі Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сыёну, хай муры Ерусаліму будуць зноў узнесеныя. Тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары і целапаленні, тады ўсхадуць цялят на Твой ахвярнік. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і блаславі набытак Твой. Даруй супакой святой Тваёй Царкве і перамогу над усімі нягодамі, і захавай верны Твой народ сілаю Твайго крыжа. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Багародзіца, Ты сапраўдная вінаградная лаза, што ўзрасціла нам плод жыцця. Просім Цябе, Уладарка, разам са святымі апосталамі, маліся за збаўленне душаў нашых. Господ Бог благаславёны, благаславёны Господ з дня ў дзень, памагае нам Бог збаўлення нашага, Бог наш, Бог, які збаўляе. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару даруй бясчынствы нашы, Святы наведай аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Ужо вогненны меч не сцеражэ больш варотаў райскіх, бо яго патушыла дрэва крыжовае, якім джала смерці і перамога пекла знішчаныя былі. І ты, Спасе, з'явіўся там, што ў апраметнай кажучы: «Хадзіце зноў у рай». Прычынцу нашу, які благаслаўляе, асвячае нас, благаславі гэтыя прынесены. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Доўгацярплівы, шмат міласэрны і ўсеспагадлівы Хрысце Божа, што ўвесь свет, што ўвесь час і ў кожную хвіліну на небе і на зямлі прымаеш хвалу і пакланенне, любіш праведнікаў і мілуеш грэшнікаў, і клічаш усіх да збаўлення абяцаннем дабротаў, якія чакаюць нас. Прымі, Госпадзе, ў гэтую хвіліну нашыя малітвы і накіруй жыццё наша да запаветаў Тваіх, душы нашы асвяці, цела ачысці, думкі выправі, дай ясны розум, выбаў нас ад усякага суму, жалю і злосці, ахіні нас сваімі анёламі, каб мы пад іхняю ахову і кіраўніцтвам маглі дасягнуць еднасць веры і пазнання недаступнай Тваёй славы, бо Ты благаславёны на вякі вякоў. Амін. Больш годную пашаны за херувімаў і больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Імем Гасподнім благаславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, змілуйся над намі. Амін. Уладару Божа, Ойча ўсемагутны, Госпадзе, Сыне адзінародны, Святы Духу, адзінае Боства, адзіная сіла, змілуйся нада мною грэшным, і ў ведамы Табе спосаб збаў мяне, нягоднага слугу Твайго, бо Ты благаславёны на вякі вякоў. Амін. Слава Ісусу Хрысту! Вітаю вас, мілыя Богу браты і сёстры, ў Доме Божым. Нядзеля трэцяя Вялікага посту, крыжапаклонная. У гэтую нядзелю Святая Царква заклікае ў асаблівы спосаб ушанаваць зброю нашага збаўлення, ахвярнік, на якім была прынесеная ахвяра за ўсе нашыя правіны і грахі, крыж нашага Збавіцеля Госпада Ісуса Хрыста. Што мы, сабраўшыся праз ласку Божую, праз міласць Ягоную ў гэтай царкве, будзем зараз і рабіць. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Уладару нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча. Прыйдзі і пасяліся ў нас і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашыя. Слава на вышынях Богу, і на зямлі супакой, і добрая воля між людзей. Слава на вышынях Богу, і на зямлі супакой, і добрая воля між людзей. Госпадзе, адамкні вусны нашы, і вусны нашы пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. У міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір з вышыняў і збаўленне душаў нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За мір на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За свяцейшага Усяленскага Архірэя і Айца нашага Францішка Папу Рымскага, багалюбнага епіскапа нашага Яна, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За яго міласць караля Філіпа, за ўрад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расійскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы мірныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, ў паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За ўсіх беззаконна зняволеных у краіне нашай Беларусі, аб палёгцы і вызваленні хуткім іх і вяртанні да іхніх сем'яў, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Аб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро. Грэшніцы Твае і аздараўляе ўсе немачы Твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Шчэ ў міры Госпадаві памолімся. Госпадзе, памілуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Госпадзе, памілуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада, буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Laten wij nogmaals in vrede de Heer bidden. Heer, ontferm je. Ondersteun ons, red ons, ontferm je over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Heer, ontferm je. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God, en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar, en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Aan u, o Heer. Want van u is de kracht en van u is de koninkrijk, de macht en de glorie, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амэн. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны бачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго пераследуюць за праўду, бо бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і пераследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце, Вейсхейт, статуп. Прыйдзіце, паклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес из мертвых. Збав нас, які пяем Тебе. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ой, веселится небо, хай радуется земля, бо Господ показал моц руки своей, смертью знішчыўшы смерть, и Он первенец из мертвых, нас выбавил с пекельной бездани и даровал свету багацце свайго змілавання. Господи, людей Твоих, и благослови набыток Твой, даруй супакой святой Твоей Церкве и перамогу над усімі нягодамі, и захавай верны Твой народ силою Твоего крыжа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюды, и на веки веков. Аминь. Ужо вогненны меч не стераже больш варотаў райскіх, бо яго патушыла дрэва крыжовае, якім джала смерці, і перамога пекла знішчаныя былі. І ты, Спасе, з'явіўся тым, што ва Праметнай кажучы, хадзіце зноў у рай. Бо Ты святы, Божа наш, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое воскресенне Тваё Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. славім. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое воскресенне Тваё славім. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое воскресенне Тваё славім. Мудрасць, будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму Духу. Мудрасць. Пракімен. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх, і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх, і благаславі набытак Твой. Цябе, Госпадзе, клічу, Божа мой, не змаўчы. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх. І благаславі набытак Твой. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Габрэяў. Слухайма уважліва. Браты, маючы вось першасвятара вялікага, які прайшоў нябёсы, Ісуса, Сына Божага, будзем трымацца вызнання, бо мы маем не такога першасвятара, які б не мог нам спачуваць у нашых немачах, але падобным чынам спакушанага ва ўсім, апроч граху. Хадзем жа тады з даверам да пасада ласкі, каб атрымаць міласэрнасць і знайсці ласку на спрыяльную дапамогу. Бо ўсякі першасвятар з людзей абраны, для людзей ставіцца ў тым, што Божае, каб складаў дары і ахвяры за грахі, каб мог паспачуваць тым, што не ведаюць і заблукалі, бо ён і сам апанаваны нядужасцю, і з-за яе ён павінен нейкім чынам, як за народ, так і за сябе самога складаць ахвяры за грахі. Ніхто сам сабе не возьме гэтай пашаны, але той, хто пакліканы Богам, як Аарон. Так і Хрыстос не сам сябе ўславіў, каб стацца першасвятаром, але як той, які сказаў яму: «Ты, Сын мой, я сёння нарадзіў цябе». Як і ў іншым месцы ён кажа: «Ты святар навекі, на ўзор Мелхіседэка». Мір табе, чытальнік. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Успомні народ Твой, які Ты ад пачатку прызначыў для сябе. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог, Уладар наш спрадвеку, Ён учыніў збаўленне пасярод зямлі. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле, мір усім. І Твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час Ісус, паклікаўшы людзей з вучнямі сваімі, сказаў ім: «Хто хоча ісці за мною, зрачыся сябе і вазьмі крыж свой, і ідзі за мною следам. Бо хто хоча душу сваю ўратаваць, той страціць яе. А хто страціць душу сваю дзеля мяне і дабравесця, той уратуе яе. Бо якая карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй пашкодзіць? Альбо які выкуп дасць чалавек за душу сваю? Бо хто пасаромеецца мяне і маіх словаў у родзе гэтым распусным і грэшным, таго пасаромеецца і Сын Чалавечы, калі прыйдзе ў славе Айца свайго са святымі анёламі. І сказаў ім: «Праўду, праўду кажу вам, ёсць сярод тых, што стаяць тут, такія, што, не памёршы яшчэ, ужо ўбачаць валадарства Божае, што прыйшло ў сіле». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Мілыя Богу браты і сёстры, сёння мы паводле календара нашай парафіі разам з Украінскай грэка-каталіцкай царквою адзначаем трэцюю нядзелю святога вялікага збаўчага посту, якая прысвячаецца ушанаванню і разважанню над крыжам Гасподнім. І хоць гэтае свята нядзельнае, прысвечанае гэтай падзеі ушанавання крыжа Гасподняга, царква прапаноўвае нам як успамін пра крыж абавязак кожнаму з нас несці свой уласны крыж. Ушаноўваючы крыж нашага Господа, царква звяртае увагу на неабходнасць браць уласны крыж таму чалавеку, які хоча ісці следам за Христом. Крыж — гэта вялікая таямніца. Безумоўна, крыж у часы зямнога жыцця Хрыста быў страшнай рэччу. І да сёння ён з'яўляецца страшнай рэччу, дзе практыкуецца падобнае страшнае пакутніцкае пакаранне смерцю рознага чыну альбо злачынцаў, альбо нявінных людзей, якія падпадаюць пад падобныя мукі і прыгаворваюцца да падобнай страты. У тыя ж часы гэтае пакаранне было не толькі мучительным, не толькі пакутніцкім, яно было яшчэ і ганебным. Уважалася, што ўсялякі чалавек, які будзе павешаны на дрэве крыжа, будзе выклятым. Але такая таямніца нашай веры, што насуперак гэтаму звычаю так лічыць і так уважаць у народзе, Господ абраў менавіта такі спосаб прымірэння чалавека з Богам. Крыж — гэта ахвярнік, на якім прынесеная ахвяра ягняці Божага за наше з вами збаўленне, за дараванне нашых правінаў. І пра гэта гаворыцца сёння ў пасланні святога апостала Паўла, якое мы з вами праслухалі. Кожны святар у царкве Божай прыносіць ахвяру рознага кшталту. У храме Іерусалімскім так было: прыносіць ахвяру перадусім за свае ўласныя грахі, а потым за грахі ўсяго народу. І калі Бог прыме ягоную ахвяру, то гэтыя грахі будуць ачышчаныя як яму, так і народу. І Ісус ёсць першасвятаром, які ўвайшоў у нябесную святыню, ў нябесны храм і аднойчы і раз і назаўсёды прынёс ахвяру за адкупленне грахоў усіх людзей, якія павераць у Яго. Павераць у Яго і будуць жыць згодна з тымі наказамі, якія Ён пакінуў пасля сябе. Гэтыя наказы вельмі простыя. Яны заключаюцца ў двух запаведзях: запаведзі любові да Бога і запаведзі любові да бліжняга. Нічога вельмі складанага і надзвычайнага ад чалавека на зямлі тут не патрабуецца. Ад яго не патрабуецца нейкіх надзвычайных пастоў, інак бы Господ пакінуў пасля сябе запаведзь, як належыць чалавеку пасціцца. Але такой запаведзі ён не пакінуў, сказаў толькі: «Пасцецеся і малецеся», пакінуўшы на разважанне чалавеку самому, які спосаб яму трэба упакорваць цела і душу сваю. Ён не пакінуў ніякіх наказаў пра тое, як належыць адпраўляць службу Божую, у які спосаб, седзячы ці стоячы. Ён не пакінуў, які спосаб будаваць цэрквы, храмы, у які спосаб нейкія іншыя звычаі выконваць, якія ўласцівыя многім іншым рэлігіям. Гэта ўсё, што мы маем на сённяшні дзень, всю тую традыцыю, всю культуру, гэта награмаджэнне нашага пошуку Бога, нашага, маю на ўвазе чалавечага пошуку Богу і памкнення дагадзіць гэтаму Богу на свой страх і рыск. Мы шукаем гэтых шляхоў, часта шкодзячы самаму асноўнаму, тым менавіта двум запаведзям, якія Господ пакінуў пасля сябе. Мы імкнемся выканаць нейкія знешнія патрабаванні, якія наклала на нас святая царква, як то тычыцца посту, рэгулярныя малітвы рана і ўвечары, выконваць, прасіць прабачэння ў дзень, у які нам прызначыла царква, не ў іншы дзень, менавіта ў нядзелю прашчоную, тады пайду папрашу прабачэння. Вот будзе наступны год, то я дачакаюся, і, можа быць, як сіл хопіць, папрашу прабачэння і прыміруся са сваім ворагам ці непрыяцелем. Ну вот як трэба, пайду пастаўлю свечку, памалюся за нябожчыка, калі споўніцца год з ягонай смерці, ці там 10 год, некая юбілейная дата. Чалавек не шукае нутранага пабуджэння да таго, каб выконваць паўсядзённа тую запаведь любові да Бога і бліжняга, якую Христос наканаваў выконваць і дзеля чаго, ўласна, ён прыйшоў на зямлю: аднавіць тую сутнасць, якая была страчаная праўдзівай рэлігіяй старога запавету. Сёння Господ кажа: «Калі хто хоча за мною ісці, хай возьме крыж свой і за мною ідзе». Што гэта азначае? Безумоўна, кожны ведае на гэта адказ, кожны хрысціянін ведае адказ. Гэта ўзяць усю сваю долю, якую мы перажываем на дадзены момант, усю тую сітуацыю, якую мы на дадзены момант маем, узяць на свае ўласныя плечы і разважліва пакласці да падножжа крыжа Христовага, сказаўшы: «Госпадзе, усе цярпенні і ўсе перажыванні, усе пошукі мае кладу да алтара, на якім ты быў прынесены за мае грахі, за маё свавольства ў ахвяру. І жадаю гэта ўсё у пакоры душы пераносіць, цярпець тых людзей, якія крыўдзяць мяне, ці мне падаецца, што яны мяне крыўдзяць, тыя сітуацыі, якія мы самі збудавалі і якія цяжкім грузам ляжаць на нашых плячах, не даючы часам падняць вочы да неба. Усё гэта павінна даць нам новае дыханне, новае натхненне да таго, каб позіркам дзіцячым убачыць Бога, які нас палюбіў, калі мы былі яшчэ грэшнікамі, як гаворыць святое Пісанне. Бог любіць чалавека яшчэ ў стане ягоным грахоўным. Ён любіць яго ад ягонага нараджэння і шукае шляхоў яго давесці да вечнага збаўлення. Калі ён кажа: «Возьми крыж свой», гэта ён не кажа: «Шукай крыжоў». Гэта ён не кажа: «Накладай на сябе нейкія вярыгі, накладай на сябе цэпі, станавіся на камень, маліся тысячу дзён і начэй». Ён не кажа: «Насі ўвесь час на сабе нейкія калючую вопратку, не еш і не пі». Ён вымагае адно: упакорыцца волі Божай дзеля таго, каб выканаць запаведь любові да Бога і бліжняга. Гэтыя дзве запаведзі, яны падаюцца лёгкімі, але менавіта яны цяжкія не толькі з прычыны нутранага нашага стану, грахоўнага стану, які не схільны любіць бліжняга, а праз тое не схільны любіць і Бога, таму што любоў да Бога выяўляецца праз любоў да бліжняга і не інакш. Калі чалавек кажа: «Я люблю Бога», а бліжняга свайго ненавідзіць, ён і лжэц, гаворыць святы Ян Багаслоў. Таму што як ты можаш любіць Бога, якога ты не бачыш, калі ты не палюбіў бліжняга, якога ты бачыш? Гэты закон вельмі проста прапісаны і зразумела і ясна, калі чалавек перачытвае штодзённа Пісанне, то ён сабе находзіць адказы, шукаючы волі Божай, выканання гэтай волі Божай і жадання паслужыць Богу верай і праўдаю. І тады ў гэтай менавіта катэгорыі чалавек, у гэтым бачанні гэтага свету чалавеку становіцца зразумелым, што няма людзей, якіх можна было бы залічыць да нелюдзей. Што ў гэтым свеце кожнаму Бог, пакуль ён жыве на зямлі яшчэ, кожнаму Бог дае нейкі шанец да таго, каб накіраваць свае шляхі да праўды Божай. І ён сам грукаецца ў сэрца кожнага чалавека не толькі праз нашыя словы, не толькі праз нейкія падзеі ў ягоным жыцці, але таксама праз голас ягонага сумлення, якое намагаецца прабудзіць штодня. І пра гэта таксама сёння апостал Павел гаворыць. І пра гэта сёння таксама мы чуем у спевах царкоўных, якія гавораць, што больш ужо меч вогненны не стаіць перад дзвярыма раю. Меч вогненны — гэта перадусім згрызоты сумлення чалавека, якія не даюць яму магчымасці адчуць сябе дзіцём Божым, а толькі нейкім стварэннем, чарвяком, нейкім такім у прыніжаным стане, які псіхалагічна прыдушвае яго тут на зямлі і не дае магчымасці стацца чалавекам Божым. Мілыя Богу браты і сёстры, кожны з нас жадае выратаваць душу сваю. І ў розны спосаб ён шукае гэтых шляхоў выратавання душы. Але Господ кажа, што гэтае намаганне таксама вельмі рызыковае вельмі часта, таму што мы не разумеем, як яе выратаваць, гэтую душу. І разуменне гэтае прыходзіць, калі мы ізноў жа вяртаемся да гэтых двух запаведзяў: запаведзі любові да бліжняга і запаведзі любові да Бога, на якіх трымаецца ўвесь закон, гэта значыць Пісанне, і прарокі, это значыць зноў жа Пісанне. Уся тая тоўстая кніга, якую мы чытаем як хрысціяне штодня, яна заключаная ў гэтых двух запаведзях. І праз гэтыя дзве запаведзі чалавеку належыць разумець кожнае іншае слово, якое напісана ў іншым месцы Пісання. Калі ты адкрыў і ў тваім сэрцы ад прачытання чытання з'явілася некая непрыязнь да іншых людзей, некая ненавісць і злоба, значыць, не так чытаеш. Значыць, перачытай яшчэ праз лупу, праз прызму менавіта гэтых двух запаведзяў. Таму што Слова Божае ажыўляе чалавека, который глядзіць на Пісанне вачамі Бога, а не вачамі самога сябе і сваіх прыхамацяў, у якіх шукае апраўданне сваім грахам і правінам, сваім нейкім характэрным рысам і асуджэння грахам і правінам і характэрным рысам іншых людзей. Мы дваякімі вачыма глядзім на Пісанне, і гэтым заключаецца таксама вялікая небяспека ў тым пакліканні нясення свайго ўласнага крыжу, калі мы разважаем над жыццямі іншых людзей больш, чым над сваім уласным. Калі мы свой крыж не хочам несці як належыць, а бярэм крыжы іншых людзей, і не толькі бярэм, каб іх дапамагчы несці, а наадварот, мы націскаем на гэтыя крыжы. Калі чалавек цягне гэты крыж, мы становімся на яго і яшчэ больш вагі дадаем гэтаму крыжу, каб ён паваліўся пад гэтым крыжам. І калі ён падае пад гэтым крыжам, то мы вельмі часта перажываем нутраную радасць. Я ж казаў, я ж прадказваў, я ж прарочыў, я ж гаварыў, што так з табой станецца. Чалавек можа прадказаць, што станецца з іншым чалавекам, але не можа прадказаць, што будзе заўтра з ім. Чалавек можа прарочыць, што і чаму здараецца ў іншых жыццях людзей, у чужых жыццях. Чаму ён захварэў, чаму ён стаў калекам, чаму ён стаў бедным, чаму жонка яго пакінула, чаму муж пакінуў. Ён усё чалавек знае, толькі не знае, чаму ў ягоным жыцці ўсё так не клеіцца, чаму ў ягоным жыцці ўсё так не складваецца. І вось калі будзе шукаць ён гэтых адказаў у сваім уласным жыцці, то на прэпарацыю, разбор жыццяў іншых людзей у яго не будзе проста часу. І гэта мы павінны таксама сабе запомніць раз і назаўсёды. Што дасць чалавек узамен за душу сваю? Забываючыся пра тое, што душа рэч несмяротная, паводле нашай святой веры, мы намагаемся усялякім спосабам дабіцца славы, здароўя, дабрабыту свайму целу. Мы хочам, каб нас хвалілі за нашу знешнюю прыгажосць. Мы хочам насіць модную вопратку, мы хочам упрыгожвацца, прыхарашвацца. Мы хочам у розны спосаб. рабіць усё тое, што будзе спрыяць менавіта нашаму цялеснаму боку. Мы дабіваемся нават у гэтым свеце палітычнай справядлівасці вельмі часта толькі дзеля таго, каб перамагчы іншых людзей у іхніх перакананнях. Не дзеля таго, каб усім іншым людзям зажылося добра, каб нейкая праўда і справядлівасць трыумфавалі ў чалавечым грамадстве, а менавіта толькі таму, каб мая ідэя, якую я прытрымоўваюся, запанавала, і ў гэтай ідэі я стаў панаваць над іншымі людзьмі. Хрысціянства робіць усіх роўнымі. Мы, як хрысціяне, збіраючыся ў царкве, выраўнаныя Госпадам. Чым выраўнаныя? Ягонаю ахвяраю. Вялікі грэх маеш, малы грэх маеш, сярэдні грэх маеш, маеш два грахі, маеш 100 грахоў. За ўсё гэта пралітая кроў Хрыстовая на крыжы. Усе аднолькава грэшнікі і ўсе аднолькава адкупленыя. Калі нехта скажа: «Не, я меншы грэшнік», то Пісанне яго выкрые і скажа: той, хто сказаў: «Не забі», сказаў таксама і: «Не ўкрадзі». А той, хто сказаў: «Не ўкрадзі», сказаў таксама: «Не блудадзейнічай». А той, хто сказаў: «Не блудадзейнічай», сказаў: «Шануй бацьку твайго і маці тваю. Бога бойцесь, цара чціце». Усё гэта ён сказаў. І калі чалавек парушае адно, ён парушае ўсё. І пра гэта гаворыць апостал Павел. І гэтае ўраўнанне чалавецтва ў грахоўнасці, яно не прыніжае і не адбірае шансу чалавецтва стацца лепшым. Наадварот, яно гаворыць: вы ўсе былі аднолькава кепскімі. Я вас аднолькава абмываю сваёю крывёю і хачу, каб сённяшняга дня вы пакінулі сваё ўласнае грахоўнае жыццё і зажылі новым жыццём, у якім вы знойдзеце праз гэтае адкупленне, праз гэтае абмыццё у душах іншых людзей таксама тую чысціню першазданную, першапачатковую, якая прысутнічае і ў тваёй уласнай душы, якую ты любіш, якую ты імкнешся. Таму што няма чалавека, які б любіў блудадзейства, здраду, махлярства, крадзёж. Ніхто гэтага не любіць насамрэч. Нікому гэта непрыемна. Ніхто не хоча, каб яму здраджвалі, каб у яго кралі, каб яго абгаворвалі, каб яго прыніжалі, каб яго трэціравалі, каб яго ідэі не рабілі нелюдскімі і каб яго самога пазбаўлялі права быць чалавекам. Бог праз крыж адкрывае крыніцу міласэрнасці да кожнага з нас. І ў гэтым богапакланенні у часе гэтага посту вялікае нам заданне усвядоміць, якою цаною мы купленыя, наколькі мы блізкія і падобныя адзін да аднаго. І наколькі адзіная насамрэч у нас усіх мэта тут на зямлі. Адзінае абсалютна у нашым пакліканні служэнне Богу і бліжняму, у яго цярпеннях, у яго пакутах, у яго перажываннях. Недарэмна царква прапаноўвае нам паразважаць над сваім крыжам, гаворачы пра крыж Гасподні, таму што чалавек нараджаецца на зямлі на пакуты, падобна як іскры нараджаюцца ад агня, каб ляцець у гору. Іскра загараецца і ляціць у гору, а чалавек нарадзіўся, і ён абавязкова будзе перажываць пакуты ў гэтым свеце, будзе несці свой уласны крыж. І памятаючы, што у кожнага чалавека свой уласны крыж, адчуваем яшчэ большую любоў да гэтых людзей, большае спачуванне, большае состраданне. І хай добры Бог кожнаму з нас аблегчыць наш крыж, дасць сілы нам яго данесці да канца, і залічыць нам тое адкупленне ягонаю святою крывёю, якое ён наканаваў атрымаць усім паслядоўнікам сваім. З нядзелей крыжапаклоннаю. Скажам усе разам ад усей душы і ад усей думкі нашай, скажам. Госпадзе, змілуйся. Almachtige Heer, God van onze vaderen, wij bidden u, luister en wees barmhartig. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ook bidden wij voor onze broeders, de priesters, de priestermonniken, de diakens en de monniken en voor geheel onze broederschap in Christus. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў і сёстраў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсіх беззаконна зняволеных, пераследаваных, рэпрэсаваных у краіне нашай Беларусі, каб добры Бог паслаў ахову ім сваёй ласкаю і цэлымі і непашкоджанымі вярнуў усіх да сваіх сем'яў. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых Аліну, Анастасію, Давіда, Эмілію, Арсенія, Авеля, Змітра, Кацярыну, Ігара, Паўла, Кацярыну, Еву, Агату, Шарля, Аксану з роднымі, Святлану з роднымі і слугаў Божых Юлію з роднымі, Святлану з роднымі, і слугаў Божых Яўгенію, Наталлю, Валянціну, Андрэя, Сяргея, Вольгу, Анастасію і слугаў Божых Валерыю, Дзмітра, Максіма, Марыю, Даніла, Анастасію, Антона, Арцёма і слугаў Божых Арцёма, Кацярыну, усіх, што загадалі нам нягодным маліцца за іх, усіх тут прысутных людзей і тых, што адсутнічаюць дзеля важных прычын, за тых, што моляцца разам з намі онлайн, за ўсіх, што загадалі нам недастойным маліцца за іх, і каб добры і міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, і каб адпусціў ім усе іхныя правіны, вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ook bidden wij voor de weldoeners, voor hen die goede werken verrichten in deze heilige en eerbiedwaardige tempel, voor hen die er arbeiden en zingen, en voor het aanwezige volk dat van u verwacht uw grote en rijke barmhartigheid. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усе верныя яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Ondersteun ons, red ons, ontferm u over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, wijsheid, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы што тайны спосаб, мы што тайны спосаб. Кадзіла Табе прыносім, Хрысце Божа, воню благоухання духоўнага, жа прем пренебесный Твой жертвенник, вознес спасти благодать Пресвятаго Твоего Духа. Херувимов и животворчой Тройцы, и животворчой Тройцы, Тройцы святую, Тройцы святую песню пяём. Отложим, отложим теперь, отложим, отложим усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Отложим, отложим теперь, отложим, отложим усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святейшего Вселенского Архиерея и Отца нашего Франтишка, Папу Римского и Боголюбного Епископа нашего Яна, почестного апостольского визитатора Архимандрита Сергея, почестных святароў, диаконов у Христе, все духовенство и монаство, Его милость короля Филиппа, урад належныя улады и всех, что стерегут целости и спокою бельгийской краины, Богом стеражоную краіну нашу Беларусь и увесь белорусский народ, Богом стеражоныя народы украинский, польский, российский, литовский, болгарские, все народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, дабрачынцаў і заснавальнікаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў хай успомніць Господ Бог у валадарстве сваім на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Moge de Heer God in zijn koninkrijk gedenken u allen christenen van katholiek geloof, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць ангельскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Допоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Voor de kostbare gaven die geofferd zijn, laten we de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwellen, toorn, gevaren, nood, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God, en altijd maagd Maria en alle heiligen gedenken, en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Табе, Госпадзе. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой Усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Vrede aan u allen. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы ў мудрасці, будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святла ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Staan wij met eerbied, staan wij met vreze, laten wij erop bedacht zijn het heilige offer in vrede op te dragen. Станем добро, станем со страхом, уважливо святое ахвярование у миры приносить. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога і Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Госпадзе, Уладару, Божа Ойча Усемагутны, Ты годны ўсялякае хвалы, сапраўды дастойна і справядліва, і адпаведна велічы святасці Тваёй Цябе хваліць, Табе пяяць, Цябе бласлаўляць, Табе пакланяцца, Табе дзякаваць, Цябе славіць як адзінага праўдзівага Бога і Табе прыносіць з сэрцам скрушлівым і душою пакорнаю гэтую нашую духоўную ахвяру, бо Ты той, які дараваў нам пазнанне Тваёй праўды. Хто сапраўды здольны належна апісаць магутнасць Тваю, зрабіць чутнай хвалу Тваю, расказаць аб усіх цудах, якія Ты чыніш у кожны час? Уладару ўсіх, Госпадзе неба і зямлі, і ўсіх стварэнняў бачных і нябачных, Ты сядзіш на пасадзе славы і ўзіраешся ў бязмежныя далі, адвечны, нябачны, недаступны, неабдымны, нязменны. Ты, Айцец Госпада нашага Ісуса Хрыста, вялікага Бога Збавіцеля, надзеі нашай, які з'яўляецца вобразам Тваёй дабрыні, вернаю пячаткаю Твайго падабенства, паказваючы ў сабе Цябе, Ойча, Словам жывым, праўдзівым Богам, спрадвечнаю мудрасцю, жыццём, асвячэннем, сапраўдным святлом. Праз Яго Дух Святы аб'явіўся, Дух праўды, дар усынаўлення, парука будучае спадчыны, пачатак вечных дабротаў, жыватворчая сіла, крыніца святасці, сілаю якога ўсякае разумнае адухоўленае стварэнне служыць Табе і безупынна Цябе славіць. Бо Табе служыць увесь сусвет, Цябе хваляць анёлы, арханёлы, пасады, гаспадарствы, пачаткі, улады, сілы, шматвокія хэрувімы, навокал Цябе стаяць серафімы, шэсць крылаў у кожнага. Двума засланяюць твары свае, двума ногі і двума лётаюць, безупынна пераклікаючыся між сабою і несціханымі галасамі. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. Калі ж споўніўся час, Ты прамовіў да нас праз самога Сына Твайго, якім Ты вякі стварыў. Ён, будучы спрадвечным Богам, ззяннем славы Тваёй і вобразам Твайго падабенства, утрымліваючы ўсё ў існаванні словам сілы сваёй, не палічыў за здабытак быць роўным Табе, Богу і Айцу, але з'явіўся на зямлі і пажыў сярод людзей. Узяўшы цела ад святое Дзевы, ён спустошыў сябе, прыняўшы выгляд слугі і стаўшыся падобным для цела нашай пакорлівасці, каб учыніць нас падобнымі да вобразу сваёй славы. Паколькі праз чалавека грэх прыйшоў на зямлю, а з грахом смерць, адзінародны Сын Твой, які прабывае ва ўлонні Тваім, Божа і Ойча, захацеў нарадзіцца ад жанчыны, святое Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, падпарадкаваўшы сябе закону і асудзіць грэх целам сваім, каб тыя, што памерлі ў Адаме, ажылі ў самім Хрысце Тваім. Пажыўшы на гэтым свеце, даўшы збавенныя запаведзі і адвярнуўшы нас ад ідальскай маны, Ён прывёў нас да пазнання Цябе, праўдзівага Бога і Айца. Набыўшы нас сабе і зрабіўшы нас людзьмі выбранымі, уладарным святарствам і народам святым, і ачысціўшы нас вадою і асвяціўшы Духам Святым, даў сябе ўзамен за смерць, пад уладою якое мы, зняволеныя грахом, прабывалі. Зышоўшы крыжом у пекла, напоўніўшы сабою ўсё, ён суняў болі смерці і ўваскросшы на трэці дзень, бо немагчыма было ўтрымаць у тленнасці ўладара жыцця, устанавіў шлях да ўваскрасення кожнаму чалавеку, сам стаўшыся першынцам з тых, што заснулі, першародным з мёртвых, каб мець пяршынства ва ўсім. І ўзышоўшы на неба, ён сеў на вышыні па правай руцэ Твае магутнасці, адкуль прыйдзе даць кожнаму паводле ягоных заслугаў. Для нас жа ён пакінуў вось гэты ўспамін сваіх збавенных мукаў, які мы выконваем згодна з ягонымі запаветамі. Перад тым, як ісці на сваю дабравольную, вечна памятную і жыватворчую смерць, у ноч, калі ён аддаў сябе за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя бязвінныя рукі і, ахвяраваўшы яго Табе, Богу і Айцу, аддаўшы падзяку, паблаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Амін. У падобны спосаб, узяўшы чашу плоду вінаграднага, змяшаўшы і аддаўшы падзяку, паблаславіўшы і асвяціўшы яе, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Drinkt allen hieruit, dit is mijn bloed van het nieuwe verbond, dat voor u en voor velen vergoten wordt, tot vergeving van de zonden». Амін. Рабіце гэта на мой успамін. Кожны раз, калі вы ясце гэты хлеб і п'яце з гэтае чашы, вы прыгадваеце маю смерць і вызнаеце маё ўваскрасенне. Таму Уладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, уваскрасенне з мёртвых, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ Цябе, Бога і Айца, слаўнае і страшнае ягонае другое прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. З праайцамі, айцамі, патрыярхамі, прарокамі, дабравеснікамі, мучанікамі, вызнаўцамі, настаўнікамі і з усякаю душою праведнаю, што ў веры спачыла. Асабліва з найсвятою усячыстаю, найблагаславёнаю, слаўнаю Уладаркаю нашаю Багародзіцаю і заўсёды Дзеваю Марыяй. У Табе радуецца поўная ласкі усякае стварэнне, сабор анёлаў і род людскі, асвячаны хорамі і раю духоўны, пахвала дзевам, ад Цябе Бог прыняў цела і стаўся дзіцяткам, Бог наш прадвечны, у лоне Тваё Ён зрабіў пасадам сваім, і нутро Тваё Ён учыніў больш прасторным за неба. У Табе радуецца поўная ласкі усякае стварэнне. Слава Табе! Успомні, Госпадзе, прысутных тут людзей і тых, што адсутнічаюць дзеля важных прычын, і злітуйся над імі і над усімі намі паводле Тваёй вялікай міласэрнасці. Напоўні склады іхнія всякім добром, сужэнствы іхнія умацуй у спакоі і згодзе. Будзь апекуном дзетак, настаўнікам моладзі, падтрымкаю старых. Дай суцяшэнне маладушным, расцярушаных збяры, тых, што паддаліся спакусе, навярні і з'яднай з Тваёй святой паўсюднай і апостальскай царквой. Выбаў тых, што церпяць ад духаў нячыстых, будзь з тымі, што падарожнічаюць па моры, зямлі і ў паветры. Барані ўдоваў, за сіротаў заступайся, вызвалі палонных, аздараві хворых, будзь памятлівы, Божа, тых, што пад судом, у вязніцах, на катаржных работах і на выгнанні, і ва ўсялякай патрэбе, бядзе і цяжкіх абставінах, і ўсіх тых, якія маюць патрэбу ў Тваёй вялікай міласэрнасці, тых, што любяць нас, і тых, што ненавідзяць нас, і тых, што прасілі нас недастойных маліцца за іх, і ўсіх людзей Тваіх успомні, Госпадзе Божа наш, і пашлі ім багацце Твайго змілавання, даруючы ім спаўненне просьбаў дзеля іхняга збаўлення. І калі мы каго прамінулі дзеля няведання альбо праз забыццё, або дзеля мноства імёнаў, Ты, Божа, які ведаеш кожнага век і імя ад улоння маці, сам іх успомні. Бо Ты, Госпадзе, помач бездапаможным, надзея знявераных, збавіцель тых, што гінуць у бурах, прыстанішча падарожнікаў, лекар нядужых. Дык будзь усім для ўсіх, ведаючы кожнага просьбу, дом і патрэбу. Выбаў, Госпадзе, гэты горад і ўсялякі горад і краіну ад голаду, пошасці, землятрусу, паводкі, агню, мяча, нападу ворагаў і братабойчай вайны. Насамперш успомні, Госпадзе, свяцейшага Вселенскага архіерэя і айца нашага Францішка Папу Рымскага і боголюбнага епіскапа нашага Яна, і ўсіх праваслаўных епіскапаў, захавай іх для святых Тваіх цэркваў. У супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Наведай нас, Госпадзе, у Тваёй дабрыні, аб'явіся нам у багацці шчодрасцяў Тваіх, даруй нам памяркоўнае і прыемнае надвор'е, пашлі дажджы мірныя на зямлю, каб яна магла прынесці багаты ўраджай. Блаславі круг году ласкі Тваёй, спыні разлады царкоўныя, суцішы хваляванні народныя, усякія праявы ілжывых вучэнняў хутка патушы сілаю Святога Твайго Духа. Прымі нас у Тваё валадарства, зрабіўшы нас дзецьмі святла, дзецьмі дня, і дай нам любоў Тваю, Госпадзе Божа наш, які ўсё даў нам. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Voor de kostbare gaven die geofferd en geheiligd zijn, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwelling, toorn, gevaren, nood, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Dat de gehele dag volmaakt, heilig, vreedzaam en zonder zonde mag zijn, laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апякуна душаў і целаў нашых у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Om vergiffenis en kwijtschelding van onze zonden en tekortkomingen laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых і міру для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Dat wij de nog overblijvende tijd van ons leven in vrede en boetvaardigheid mogen doorbrengen, laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Laten wij om eenheid in het geloof en de gemeenschap met de Heilige Geest smeken en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі Уладару з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Амін. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, vis andagte het heilige voor de heiligen, святые речи для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада ў нябёсах, хваліце Яго на вышынях, хай зазяе нам святло аблічча Твайго, Госпадзе. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу да Хрыста несмяротнага, Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада і Бога, Ізбаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што Ты сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і учынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў, жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны, не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Крыжу Хрыстовы, Божа, прывітаны, і навекі ўсе будзь ушанаваны. Дзе Збаўца свету Хрыстос Бог, смерці шатана перамог. Дзе Збаўца свету Хрыстос Бог, смерці шатана перамог. Крыжу Хрыстовы, Божа, прывітаны, і навекі ўсе будзь ушанаваны. Кроў, што пакрыла раны ўсе, нам вызваленне звінясе. Кроў, што пакрыла раны ўсе, нам вызваленне звінясе. Крыжу Хрыстовы, будзь жа прывітаны, і навекі ўсе будзь ушанаваны. Божая моц Цябе плыве і перамогу нам дае. Божая моц Цябе плыве і перамогу нам дае. Крыжу Хрыстовы, будзь жа прывітаны, і Са страхам Божым, верай і любоўю падыходзьце, Komt nader met vreze Gods, met geloof en met liefde. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасподзь Бог з'явіўся Добра, нам. Слуга Божий, Каціну прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божы Ігар прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божы Андрэй Францішак прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божы Арсень Пётр прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божая Аксана прымае святое Цела і Кроў Госпада для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божая Ларыса прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божая Эмілія прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божы прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божая Юлія прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божая, ваша імя? Карына прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божая Анастасія Кацярына прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння. Слуга Божая Кацярына прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Амін. Слуга Божая Аліна прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Слуга Божы Зміцер прымае святое Цела, Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, для адпушчэння грахоў за жыццё вечнае. Амін. Пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Сейчас дам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Адной не хапае. Нам вон, Зміцер. Нам вон. Давид. Поставь тут. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў, immer, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нам дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, Алілуя, алілуя. Устаньце. Атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя і жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Understønn uns, rett uns und vermöver uns und bewahr uns, o Gott, Gnade. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, Госпадзе Божа наш, за атрыманыя святыя Твае чыстыя, несмяротныя нябесныя тайны, якія Ты нам дараваў для нашага дабра, і асвячэння і ацалення душаў і целаў нашых. Дай, Уладару ўсіх, каб прыняцце святога Цела і Крыві Хрыста Твайго было нам для веры беззаганнай, для любові шчырай, для памнажэння мудрасці і аздараўлення душы і цела, для адпору усялякаму супраціўніку, для захавання Тваіх запаветаў, для добрага адказу на страшным судзе Хрыста Твайго. Wij danken u, menslievende Meester, omdat Gij ons vandaag weer hebt laten delen in deze geheimen van leven en verrijzenis. Maak ons levenspad recht, versterk ons in onze toewijding aan u, waak over ons leven en blijf bij ons. Бо Ты освячення наше, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, Ты іх услаў Тваёй боскай сілай, не пакінь нас, якія спадзяемся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу і ўсім народам свету, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзяць з гары, ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласкай Ягонай і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, малітвамі Найчыстае Свае Маці, сілаю пачэснага і жыватворчага крыжа, малітвамі святых Засімы Палестынскага, Рыгора Малейскага і Язэпа, Песнапісца, і Ісідара, свяціцеля. Якіх памяць сёння адзначаем: святой вялебнай маці нашай Еўфрасінні, ігуменні Полацкай, святаначальніка Кірыла, біскупа Тураўскага, святамучаніка Язафата, архібіскупа Полацкага, святых і праведных Богаайцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых. Хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікі сонца і сэрц малых, над Беларуссяй, ціхай і ветлай, рассып прамені свае хвалы, дай спору працы штодзённай шэрай, на лусту хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі малот, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі свабоднай краіну нашу і наш народ. Божа вялікі адзіны, нам Украіну храні, волі свету праменнем, Ты яе ўсясні, святлом навукі і знання, нас усіх прасвяці, чыстай любові да краю, Ты нас, Божа, узрасці, молімся, Божа адзіны, нам Украіну храні, усі свае ласкі шчадроты, Ты на люд наш звярні, дай яму волю, дай яму долю, дай добрага світу, шчасця, дай Божа народу і многая, многая літа. Ушануем крыж Гасподні паклонамі, браты і сёстры. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое уваскрасенне Тваё славім. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое уваскрасенне Тваё славім. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое уваскрасенне Тваё славім. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое. наш, і святое уваскрасенне Тваё славім. Крыжу Твайму пакланяемся, Уладару наш, і святое уваскрасенне Тваё славім. Мілыя Богу браты і сёстры, дзякую за вашу малітву, за ўдзел у набажэнстве. Віншую сардэчна з трэцяй нядзеляй Вялікага посту. Хай Гасподзь дае ласку нам глядзець на наша ўласнае жыццё, на жыццё іншых людзей праз прызму двух запаведзяў: любові да Бога і любові да бліжняга. І хай ласка Божая заўсёды спачывае, а крыж Гасподні абараняе ад усялякага ліха і справаў ліхіх людзей. Ідзіце, прыкладу крыж да вашай галавы як благаславенне. Наступнае набажэнства ў наступную нядзелю а 12 гадзіне. Благаславенне Гасподняе. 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 Зеген фан дэ Гот. Благаславенне Гасподняе. Благаславенне Гасподняе. Зеген фан Бармартыга Гот. Благаславенне Гасподняе.